Чысты, добраўпарадкаваны і без праблем з працаўладкаваннем. Менавіта так мясцовыя жыхары характарызуюць свой аграгарадок. Рабочыя месцы стабільна дае найбуйнейшы вытворца абсталявання для малочных і свінакомплексаў. Зараз тут ідзе аптымізацыя вытворчых плошчаў, а яшчэ рыхтуецца да запуску новый цех. Оказываем поддержку нашим сельхозпредприятиям в ремонте сложной сельскохозяйственной техники. Это культиваторы, посевные агрегаты, и, соответственно, для них мы выпускаем определенную номенклатуру запасных частей, которые идут под программой импортозамещения. Предприятия заинтересованы в специалистах разной категории, начиная от обычных рабочих и заканчивая специалистами уже инженерных профессий. Рэальныя магчымасці для працаўладкавання дае і прыватнае прадпрыемства па выпуску запчастак для імпартных сельгасмашын. 40 высокакласных спецыялістаў у большасці сваёй жыхары Яроміна. Юрый Гарцаў год як працуе тут электрогазозварщиком. Здесь в округе таких предприятий нет. Люди тянутся, и работы хватает очень много. Зарплата достойная. Эканоміка абавязкова цягне за сабой развіццё сацыяльнай інфраструктуры. У перспектыўным аграгарадку шэраг гандлёвых аб'ектаў. 2 дзіцячыя садкі і вялікая сярэдняя школа з музычным ухілам. Ёсць і амбулаторыя агульнай практыкі. У нас работает 4 врача общей практики, которые ведут прием в 2 смены с 8 утра до 8 вечера. Есть все необходимое для проведения диспансеризации в полном объеме. Нас посещают ежемесячно по утвержденному графику узкие специалисты, такие как лор, невролог, хирург, эндокринолог. По камфорце і зручнасці не саступаюць гарадскім і сацыяльна-культурныя аб'екты. У аграгарадку адкрыты свой сучасны спартыўны комплекс. Ёсць тренажерная зала, сауна и бассейн. Действительно, наша Еремина очень комфортная. Тихая, спокойная, раз. Школа рядом возле дома. При том, что школа у нас такая, знаете, комфортно-домашняя школа. Тоже вот это очень хорошо. И магазины есть, клуб есть. У нас, на самом деле, действительно, в Еремина есть все. За апошнія гады тут заасфальтавана 24 кіламетры дарог. Выдзелены аб'ёмны участак для індывідуальнага будаўніцтва. Усе гэтыя і іншыя змены бачны людзям, якія не баяцца пераязджаць за межы горада і укладаюцца ў развіццё сваёй малой радзімы. Алеся Заяц пры падтрымцы першага інфармацыйнага.